Шановне господарство, вітаю! З вами Євген і проект про баскетбол по-беларуску. Перш за ўсё, я хочу выбачыцца перед вами, мае шановныя гледачы, за тое, што так даўно не выходзіла рубрика «Автоп месяца». Гэта было зроблена наўмысна, дзеля таго, каб я мог больш глыбока занурыцца ў прагляд і аналіз плэй-офф NBA. Спадзяюся, дарэчы, што ўсе выйшаўшыя выпускі праекту, прысвечаныя сёлетняму постсезонню, былі таго вартыя. Але я ні ў якім разе не забыўся на гэтую рубрыку. І таму спяшаюся прадставіць на ваш суд рубрыку «Автоп 2 месяцаў». Афіцыйны топ навіны падзей Нацыянальнай баскетбольнай асацыяцыі па версіі праекту пра баскетбол па-беларуску за травень і чэрвень 2024 году. Ну што, пагналі! У траўні нам стала вядомая і другая частка атрымальнікаў галоўных індывідуальных узнагарод рэгулярнага сезону NBA. Так, прэзідэнт Бостону Брэд Стывенс быў прызнаны найлепшым кіраўніком лігі. Яно і не дзіўна. Ён жа сабраў каманду, якая па выніках рэгулярнага чэмпіянату была найлепшай у лізе. А як выявілася крыху пазней, і не толькі па выніках рэгулярнага чэмпіянату. Майк Конлі з Мінесоты атрымаў узнагароду найлепшага партнёра па камандзе. Дарэчы, для яго гэта ўжо другі такі трафей. Першы Майк атрымаў па выніках сезону 18-19. Алекс Каруза з тады яшчэ Чикага заваяваў NBA Hustle Award. Гэтай узнагародай ушаноўваюць гульцоў, што прыкладаюць на пляцоўцы сур'ёзныя намаганні, якія не часта з'яўляюцца ў традыцыйных статыстычных топах, але заўсёды ўносяць значны ўклад у перамогу. Да такіх дзеянняў адносяць, для прыкладу, адбітыя перадачы суперніка, змаганні за страчаны мяч, кідкі з супрацівам, бокс-ауты і іншае. Найлепшым навічком сезону чакана быў абраны французскі унікум са Спёрс Віктар Вембаньяма. Прычым аднагалосна. І гэта не дзіўна, бо ў сваім першым сезоне Віктар зрабіўся найлепшым сярод навічкоў лігі па ачках, падборах і, вядома ж, блокшотах, а таксама заняў 4-е месца па асістах і перахопах. І яшчэ адна ўзнагарода дасталася прадстаўніку краіны багетаў і марсельезы. Руді Габер стаў найлепшым абараняючымся гульцом сезону. Прычым такі трафей Габер атрымаў ужо ў 4-ы раз, тым самым паўтарыўшы рэкорд Дикембе Мутомба і Бена Уолеса. Яшчэ адна статуэтка містер Замок, і Руді зробіцца аднаасобным рэкардсменам. Ну і, вядома ж, MVP. І MVP рэгулярнага сезону ізноў, ужо ў 3-й раз, стаў Нікола Йокіч. Як на маю думку, у гэтым сезоне былі гульцы, якія больш адпавядалі званню самага каштоўнага гульца. Але ж рашэнне прыймаю не я. Апроч гэтага былі аб'яўленыя сімвалічная зборная навічкоў сезону, абаронная зборная і зборныя найлепшых гульцоў сезона. Леброн у 20-й раз запар увайшоў у адну з сімвалічных пяцёрак, гэтым разам у 3-ю. І што найбольш уражвае, гэта ўсё цалкам справядліва. Бо Джеймс у сваім 21-м сезоне ўсё яшчэ даволі лёгка ўваходзіць у топ-10 форвардаў лігі па асноўных статыстычных паказчыках. І яшчэ Леброн цяпер зрабіўся і самым маладым, і самым узроставым гульцом у гісторыі NBA,
які калі-небудзь абіраўся ў сімвалічныя зборныя сезону. Першы раз яму было 20, а ў гэтым годзе 39 год. Упершыню ў гісторыі плэй-оф NBA адзін гулец здолеў узначаліць рэйтынгі па агульнай колькасці ачкоў, перадач, падбораў і перахопаў. І гэтым гульцом стаў фенаменальны Лука Дончыч. У гэтым постсезонні на рахунку славенца было 635 ачкоў, 208 падбораў, 178 асістаў і 41 перахоп. І гэта нават нягледзячы на тое, што большую частку плэй-оф ён адгуляў з траўмай. Эх, як жа мне шкада, што ён так і не здабыў свой пярсцёнак. Пакуль. У першай палове траўня адбылася латарэя, якая выяўляла паслядоўнасць выбару клубамі NBA гульцоў на сёлетнім драфце. І яна не абышлася без дзівосаў. Першы пік драфту атрымала каманда Атланта Хоўкс, якая ў гэтым годзе мела мінімальныя шанцы на такі поспех. Усяго 3%. А шматпакутныя Пістонс, якія нагадвалі ў гэтым сезоне сіта, атрымалі ўсяго толькі 5-й выбар. І замест выніку. Каго-каго, а беларусаў перамогай з вынікам у 3%, на жаль, не здзівіць. А яшчэ ад большасці драфтаў сёлетні адрозніваўся тым, што ўсе абмяркоўвалі не верагоднага гульца, якога абяруць пад першым нумарам, і нават не кагосьці з топ-3 ці топ-10, а гульца, пра якога загадзя было вядома, што абяруць яго толькі ў другой палове другога раунду. І гэта зразумела, бо гэты гулец старэйшы сын Леброна Джеймса Броні. Джеймса малодшага пад 55-м нумарам у другім раундзе драфту чакана выбралі Лос-Анджелес Лейкерс. Відавочна для таго, каб захаваць у сваім складзе самога Леброна. І калі Броні у гэтым сезоне выйдзе на паркет NBA, а ён выйдзе, яны з Джеймсом старэйшым зробяцца першым у гісторыі дуэтам бацька-сын, які згуляе ў лігі разам адначасова. Гісторыя робіцца на нашых вачах. Бостон проста шыкоўна адзначыў сваё чэмпіёнства. І перадавіком гэтых гулянняў, верагодна, быў MVP сёлетняга фіналу Джейлен Браун. Інакш як патлумачыць той факт, што ён згубіў падчас святочнага параду свой чэмпіёнскі пярсцёнак. Абвесткі з прапановай узнагароды, а потым вялікай узнагароды таму, хто знойдзе яго, былі заўважаныя ў соцсетках гульца. Ну што тут скажаш? Калі вашая вечарына не схожая на гэтую, нават не думайце мяне запрашаць. І на гэтым всё. З вами быў Яўген і рубрыка «Автоп месяца». Чакайце наступнага выпуску. Падпісвайцеся на соцсеткі праекту пра баскетбол па-беларуску. І хай будзе баскетбол!